Добрый вечер, шановные глядачи. З вами Александр Кнырович и «Атмосфера». У Беларусі самыя нізкія цэны ў свеце, але яны растуць. А ўсё чаму? Правильно, таму што нехта ніяк не можа заспакоіць сваю плоть, ездзіць на Мерседесе і утрымлівае 12. Я хоць не памыліўся? Не, 12 палюбоўніц, і вядома ж, беларускія чыноўнікі яны, чыстыя шкоднікі нейкія. Вам не верится? А дарма. Вось, послухайте. Бедные, нищие, обездоленные живут в особняках. 7 автомобилей импортного производства. Вы не знаете этого? 12 любовниц, извините меня. Я не против. Содержи хоть 20, но за свой счет. И все. Это в себестоимость, себестоимость. С этого началось. Я попросил, наведите порядок. Справедливо должно быть. Вось так. А вы не верите. Вось такие вы недоверливые люди. Давайте сёння паспрабуем разобраться, что ж адбываецца з адрэгуляванымі цэнамі ў Беларусі. Хто вінаваты і самае галоўнае, чаго чакаць ад коштаў у 2025 годзе. Пагатоў гэтае пытанне хвалюе не толькі нас з вами, але і галоўнага беларускага футбаліста, вандроўніка, фотографа і эканаміста. І настолькі гэтае пытанне яго непакоіць, што днямі ён правёў адмысловую нараду з службоўцамі самага высокага рангу. Запарце кубачак гарбаты, зрабіце бутерброд і сядайце як найямчэй. Гэта «Атмосфера». Давайте паглядзім разам. Магчыма, вы мне дапаможаце разабрацца. Паехалі. Значыцца, у Беларусі самыя нізкія цэны ў свеце. Хацелася б. Аднак хоць беларускія цэны прыкладна на траціну ніжэйшыя, чым у Польшы, казаць, што яны самыя нізкія ў свеце, гэта саманадзейная заява. Так, сервіс Numbeo, што фіксуе цэны ва ўсім свеце, сцвярджае, што як мінімум у 13 краінах свету цэны ніжэйшыя, чым у Беларусі. У Інданезіі і Узбекістане, у краіне Егіпце і, вядома ж, у Індыі. І гэта ж сервіс вымярае толькі 139 краінаў. З больш як 210. Няўлучаны ў рэйтынг больш як 70 дзяржаваў, у асноўным слабаразвітыя. І там цэны таксама будуць ніжэйшыя, чым у Беларусі. Таму самыя нізкія кошты ў свеце – гэта хлусня. Ці ўстойлівыя цэны ў Беларусі? Не. 5,2% росту коштаў у 2024 годзе – гэта надзвычай хітры паказнік. Просто инфляция у нас вымирается не так, как у развитых краинах. Всякие там артишоки или авокадо. Пусть это авокадо стоит столько, сколько стоит. Я президент. Наверное, не лучший показатель. Я авокадо не ем, не люблю и не пристрастен к этому. Вось и авокадо, и кошт куплі аута, и кошт айфонаў, и ваш адпачынак у Турции, что праз пэўныя абставіны зрабіўся празмерна дарагім, таксама не ўваходзіць у разлік інфляцыі. Але нават гэты 5,2% росту у 2 разы вышэйшы, чым у еўрапейскім звязе і ў ЗША у мінулым годзе. Дык што ж адбываецца? Трэба сказаць, што таварыш Медведзева, кіраўніца Белстату, паспрабавала растлумачыць нашаму генералісімусу аснову эканамічнай тэорыі. Але ў гэтым была ейная стратэгічная памылка. Вполне вменяемый человек, Инна Медведева наша, которая в жизни живет там, она вдруг мне пишет, что ценообразование зависит от спроса и предложения. И типа нечего тут корячиться. Таким чынам, эканамічную тэорыю мы у межах асобнай краіны адмянілі. Але тая ж эканамічная тэорыя кажа, што ёсць два віды інфляцыі. Інфляцыя попыту, калі цэны растуць праз вялікую колькасць лішніх грошай і малую колькасць тавараў у эканоміцы. І інфляцыя выдаткаў. Менавіта з ёй мы і маем справу. І тут нехта іншы, разумны, нешта патлумачыў Лукашенко. Эта классическая формула подлежит коррекции небольшой. Слишком себестоимость у нас высока. Я сейчас популярно объясню. Слишком плохо мы торгуем, затраты у нас непомерные. И отвратительно работаем. Мы по импорту больше половины завозим для того, чтобы производить в нашей экономике товары и продавать.
Это большая зависимость, в том числе мы там инфляцию не регулируем. И если нам дешевле не могут продать, а продают дороже из-за границы, России, Казахстана, Китая, мы там не регулируем цены, мы покупаем постолько, поскольку нам предложат. А вось гэта праўда. І тут мы разам з Лукашэнкам трапілі ў пастку. Так, афіцыйна коштам расці забаранілі, але гэта забрала грошы не толькі ў гандлю, які мы, вядома, не любім, але і ў беларускіх вытворцаў. Надо, чтобы цена у производителя предприятия была, чтобы они могли инвестировать в развитие, достойные зарплаты своим работникам. И вообще люди должны понимать, что цены, я тут очень сильно утрирую, это не только и не столько, что кто-то взял в карманы, вывез и прочее. Вось тут ён пацэліў у самае сэрца праблемы. Тыя некалькі адсоткаў, на якія не выраслі цэны для грамадзянаў, былі адабраныя ў прадпрыемстваў. І гэта бачна з таго, як упаў прыбытак у прадпрыемстваў у 2024 годзе. Тупік. Лукашенко, як бальшавік, які шчыра верыць у планавую эканоміку і праводзіць эксперымент над краінай, ён атрымлівае менавіта той вынік, што і быў запланаваны. Але чамусьці яго не верыць. Людям должно быть по карману самое простое. Капуста, лук, картошка, морковка, яблоки. Выполнили мое поручение по стабилизационным фондам и обеспечению. В этот переходный зимний период население этими продуктами не выполнили, и за это ответите. Вы, Василий Николаевич, вы мне не пишите свои опусы и сказки на 25 листов. Мне некогда их читать, принимайте меры. Если вы мне не верите, я в следующий раз 2 ящика привезу вам своих огурцов и помидор. Яны, чыноўнікі, вядома, і не збіраюцца выконваць ягоных указанняў. Але справа не ў іх. Гэтыя указанні выканаць немагчыма ў прынцыпе, ніяк. На гэта проста няма грошай. Прыклад? Ну, а что вы мне обещали в правительстве? Когда я говорил, если у нас не хватает в этот период помидор, огурцов, которые мы можем произвести, давайте построим теплицы и будем получать больше. Тогда мне в правительстве заявили, подсветим. Подсветим, и огурцы, помидоры вырастут сами. Подсветили? Как результат, на 20-30% у вас рост цен, но если в хозяйстве теплица, и там минус 8 себестоимость получилась, так вы посмотрите, может, на эту теплицу списали там непонятные затраты? Ну, если так, тогда пускай руководитель ездит на сивом коне, а не на Мерседесе. гэта ж не яны такія няўмекі. Проста на гэта няма грошай. Банкі не будуць крэдытаваць заведама стратныя праекты, а бюджэту на ўсіх не хопіць. І на палову ягоных ідэяў не хопіць. І на траціну. Можна, вядома, абвінаваціць падначаленых у коррупции. Да какой спрос и предложение, Инна? Это же бардак. А почему? А потому что ты со Снопковым своим учеником установила надбавку на импорт большую, чем на отечественные товары. Не так? Так. Вы этого не видели? Ну так что вы мне говорите про спрос-предложение? Какое это регулирование? Это коррупция. Какому импортеру вы хотели подыграть? Докажите мне, что он вам не заплатил, чего-то на лапу не положил. Так, з усталяваннем рознага ўзроўню дазволенай нацэнкі для імпарту і беларускіх вытворцаў яны, вядома, памыліліся. Але айчыннае прайграе імпартнаму не з гэтай прычыны. Проста праз брак працоўных рук нашы мясцовыя прадпрыемствы не могуць вырабіць больш. І людзі, атрымаўшы крыху большыя заробкі, купляюць імпарт. Факт. І тут трэба зрабіць невялікае адступленне. Гэты факт ужо прывёў да таго, што мінус у вонкавым гандлі ў студзені захаваўся на ўзроўні вельмі падобным да снежаньскага. Мінус $500 мільярда за 1 месяц. Гэта вынік рэгулявання цэнаў, як і праблемы з бульбой. Картошку не можем произвести в достаточном количестве, чтобы цены за 2 месяца 10% цены подскочили на картофель. Мне пишут тут некоторые, вошли в положение, картошка плохая, а импортная лучше, чем наша. Але тут крычы не крычы, нічога не будзе. Адзінае выйсце – адпусціць цэны, даць ім натуральным,
рынкавым чынам атрэгуляваць патрэбны ўзровень. Але ж гэта непрымальна для самой існасці галоўнага эканаміста. Таму простым шляхам мы не пойдзем. Никто к вам не должен бегать и не просить отрегулировать цену. Бизнесмены, производители сами должны устанавливать цену на продукцию. Но у них тоже должна быть колея. Колея справедливости. Что такое справядлівая каляіна? Вы ведаеце? Я не. Паводле фантазіі ў Лукашэнкі трэба знайсці нейкую збалансаваную формулу, дзе і гандлю, і вытворцам ставала бы і для прыбытку, і для інвестыцый. Але такая спроба – гэта сродкі пошуку алхімікамі філасофскага камення, што дазволіў бы ператварыць у золата любы метал. Ідэя тэарэтычна прыгожая, але на практыцы яе не зрэалізуеш. Гэтую формулу ўсе 70 гадоў шукаў Савецкі Саюз. Яе пошукі прывялі толькі да татальнага дэфіцыту і ні да чаго больш. Але мы, канешне, будзем старацца. У рэчаіснасці ж мы з вами назіраем, як ужо некалькі месяцаў нам абяцаюць паказаць нейкую новую форму рэгулявання цэнаў. І ўсё ніяк. Вельмі падобна да беларускага аўтамабіля. Не хотите работать? Момент. Идет назначение правительства? Момент. Уходите. Сидят, выдумывают какую-то формулу. И у каждого свое мнение в голове. Президент поставил задачу и нарисовал колею, из которой вы не можете выскочить. У нас диктатура. И эту диктатуру народ поддержит. І я іх, чыноўнікаў, разумею. Ідзі туды, не ведаю куды. Знайдзі тое, не ведаю што. Паглядзіце на гэтыя сумныя твары. Не ўсе з іх дурні і шкоднікі. У некаторых нават прыстойнай эканамічнай адукацыі. А яны вымушаныя падскокваць і стаяць смірна, слухаючы вось такое адкрытае глупства. І пра тое, што мы можам вырабляць адзенне, як Гуччі і Версачы, і пра тое, што Расія магла б зрабіцца самай багатай краінай свету, толькі чамусьці не хоча. У чым жа ўсё ж такі сакрэт нізкіх коштаў, маленькай інфляцыі? Читаю опять же документ от бизнеса. Что предлагают бизнес, частный бизнес? Они предлагают, давайте зажмем, прижмем государственные предприятия, а спросом предложения будут работать частные. Отношение к частникам и государственным предприятиям должно быть одинаковым. Жесткое в интересах людей. Так, прыватныя прадпрыемствы ў Рэспубліцы Беларусь цалкам далі прады з гэтай задачай. І нават ціхенька спрабавалі намякнуць, маўляў, жадаеце рэгуляваць, рэгулюйце дзяржаўнае. Не прайшло. Будзем пакутаваць разам. Далей. Будзем. На гэтай нарадзе Лукашенка разносіў сваіх падначаленых у пух і прах, вінаваціў ува ўсіх смяротных грахах. Думаеце, кагосьці звольніў? Не. Нават найбольш вінаватага чыноўніка, які напісаў яму купу супярэчлівых дакладных запісак, Мікалая Снапкова, прызначыў віцэ-прэм'ерам. Якасная кіраўнічая пастанова. Падвядзем вынік. З рэгуляваннем цэнаў не ўдалося. Пара адсоткаў заніжанай інфляцыі дорага каштавалі прадпрыемствам. Гэта прывяло ў лепшым выпадку да немагчымасці развівацца, у горшым да банкрутства. Дадатковы і вельмі сур'ёзны эфект мінус у вонкавым гандлі. Я ўжо не ўзгадваю пра праблемы з бульбаю. У Беларусі, у бульбяным краі. Калі Лукашэнку паставіць кіраваць недзе ў Сібіры, там дастаткова хутка пачнуцца праблемы са снегам. Мне так падаецца. Што будзе далей? Цэны трэба было б адпускаць. Яны, вядома, адыграюць адсоткаў 5, будзе ўсплеск на запашнай інфляцыі, але эканоміка пачне дыхаць. Аднак да гэтага сам Лукашенко не гатовы. Ён проста не можа прызнаць, што моцна памыліўся, а таму шукае змову, крычыць на падначаленых, зрывае голас, шукае тых дрэнных, вінаватых, якія выдаткі на 12 палюбоўніц закладаюць у сабе кошт. А значыць, ён працягне, і праблемы будуць пагаршацца. І скончацца пошукі справядлівай каляіны выбухам.
Таму паспрабуйце, дарагія мае гледачы, паклапаціцца пра сябе, пра сваю сям'ю самі. Дзяржава вам не дапаможа. І вядома, не глядзіце вось такія глупствы. Беражыце нервы. Дастаткова таго, што мы за вас гэта робім. Калі адбудзецца нешта важнае, мы вам абавязкова пра гэта паведамім. Абяцаем. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Убачымся праз тыдзень.